ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Щиро вітаю вас, дорогі брати і сестри. Вельми хороша вас бачить у нядзельную урачыстасць. Можа, асабліва кантрасна гэта выглядае, калі дзень трошкі пахмурны, то бок яшчэ больш свет ад хрысціянаў зяе. І гэта таксама запрашэнне для кожнага з нас быць такім сонейкам адзін да другога. Сёння Христос, як зрэшты заўсёды, запрашае нас праз Божае Слова, праз сваю прысутнасць, зазірнуць унутр сябе, таксама ў сваё сэрца. Таксама сёння, як добры такі тэрапеўт, запрашае нас сканфрантавацца, паглядзець на сілы, якія забіраюць нашу радасць, якія перашкаджаюць нам жыць, любіць. Таму сёння уважліва будзем слухаць слова, якое Бог прамовіць сёння. Таксама на пачатку гэтай імшы заахвочваю прадставіць Богу свае інтэнцыі, просьбы, падзякі, ўсё тое, што Богу хочам сёння менавіта аддаць. Я ж гэтую святую імшу цэлебрую за памерлага Александра ў першую гадавіну смерці і таксама за Варвару і Леаніда, і прашу для іх радасці пребывання з Богом у небе. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб асвяціў гэтую ваду, якою мы будзем акропленыя на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраменце хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якою мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Тваёй ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Дух Святий, освяти, супокой сердца мне, принеси, верам величу Твоя, если люся Божа моя, спотаюся я почуть голос Твой, верам величу Твоя, если люся Божа моя, спотаюся я почуть голос Твой. Дух Святий, освяти, супокой сердца мне, принеси, верам величу Твоя, если люся Божа моя, спотаюся я почуть голос Твой. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Амен. Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria.
Ты сядешь праворушайся, смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвищейший Єсу Христе, с Духом Святым умваревайся. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria. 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria. Gloria. Молимся. Усемогутный Боже, крыница усялякого добра, выслухай наши покорные просьбы. Освяти наш розум, каб мы познали тое, что праведно, и с Твоею допомогою гэта выконвали. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Читание книги Быцця. Калі ж Адам з'еў з дрэва, паклікаў пан Бог Адама і сказаў яму: «Дзе ты?» Ён адказаў: «Я пачуў голас твой у раі і спалохаўся, бо голы я і схаваўся». Сказаў Бог: «Хто сказаў табе, што ты голы? Можа, еў ты з дрэва, з якога я забараніў табе есці?» Адам сказаў: «Жанчына, якую ты даў мне, яна дала мне, і еў я». І сказаў пан Бог жанчыне: «Чаму ты гэта зрабіла?» Яна сказала: «Змей падмануў мяне, і ела я». Тады сказаў пан Бог змею: «За тое, што ты зрабіў гэта, ты пракляты паміж усімі жывёламі і паміж усімі звярамі палявымі. На жываце сваім поўзаць будзеш, і пыл будзеш есці праз усе дні жыцця свайго. Устанаўлю варожасць паміж табою і паміж жанчынаю, і паміж патомствам тваім, і паміж яе патомствам. Яно сатрэ табе галаву, а ты сатрэш яго пяту». Гэта Слово Божае. У Пана милосердность, и щедре у Его откупление. У Пана милосердность, и щедре у Его откупление. З глибині я кличу Тебе, мой Пане. Пане, почуй мой голос, нехай Твои уши почують голос моих молитв. У Пана милосердность, и щедре у Его откупление. Коли Ты, Пане, будешь зважать на беззаконие, кто ж витриває, Пане?
Цябе прамачэнне, каб баяліся Цябе. У Пана міласэрнасць, і шчодрае ў Яго адкупленне. Спадзяюся на Пана, спадзяецца душа моя на Яго слова. Душа моя чакае Пана, больш, чым варта світання. У Пана міласэрнасць, і шчодрае ў Яго адкупленне. Больш, чым варта світання. Няхай Ізраїль чакае Пана, бо Пана міласэрнасць, і шчодрае ў Яго адкупленне. Ён адкупіць Ізраїль ад усіх беззаконняў ягоных. У Пана міласэрнасць, і шчодрае ў Яго адкупленне. Читание першого послания святого апостола Павла до Коринфян. Брати, маючи той самий дух віри, як написано, я повірив, тому говорив. І ми віримо, тому і кажемо, ведаючи, що той, хто воскресив Пана Єсуса, і нас воскресить разом з Єсусом, і поставить перед собою разом з вами. Бо усё дзеля вас, каб помножение ласки у многих выкликло шчодрую подяку дзеля Божьей славы. Тому не губляем отваги, бо хоть знешний наш человек и тлея, духовный с дня у день обновляется. Часовое легкое терпение наше дае нам безмерное богатство вечной славы. Коли мы зважаем на небачное, а на небачное, тому что бачное часовое, а небачное вечное. Мы ведаем, что коли земный дом нашего жилья развалится, то от Бога маем жилье, нерукотворный вечный дом у небесах. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Цяпер князь гэта свету будзе выкінуты вон, і я, калі буду зняты над зямлёю, усіх прыцягну да сябе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами і з Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Марка.
У той час Езус з вучнямі прыйшоў у дом і зноў сабраўся натоўп, так што яны не маглі нават хлеба паесці. Пачуўшы гэта, яго родныя пайшлі забраць яго, бо казалі, што ён страціў розум. А кніжнікі, якія прыйшлі з Єрусалема, казалі, што ён мае ў сабе Бельзебуба і выганяе дэманаў праз князя дэманаў. А Езус, паклікаўшы іх, казаў ім у прыпавесцях: як можа сатана выганяць сатану? Калі валадарства раздзеліцца само ў сабе, не можа выстаяць такое валадарства. І калі дом раздзеліцца сам у сабе, не можа выстаяць такі дом. І калі сатана паўстаў супраць самога сябе і раздзяліўся, не можа выстаяць, але канец яму. Ніхто не можа ўвайсці ў дом асілка і выкрасці ягоныя рэчы, калі спачатку не звяжа асілка, і толькі тады абрабуе дом ягоны. Сапраўды кажу вам, дараваныя будуць сынам чалавечым усе грахі і блюзнерствы, якімі б не блюзнерылі. Але хто будзе блюзнерыць супраць Духа Святога, не атрымае даравання ніколі, але падлягае вечнаму асуджэнню. Так сказаў, бо гаварылі пра яго, ён мае нячыстага духа. І прыйшлі маці яго і браты ягоныя, і стоячы звонку паслалі паклікаць яго. Сядзеў каля яго натоўп і казаў яму: вось маці твая і браты твае і сёстры твае на вуліцы шукаюць цябе. І сказаў ему адказ: хто маці моя і браты мае? І паглядзеўшы на тых, хто сядзеў вакол яго, сказаў: вось маці моя і браты мае. Бо хто будзе выконваць волю Божую, той мне брат і сястра і маці. Гэта слова Пана. Присядьте, кай ласка, хто можа. Сёння Слова Божае вельмі багатае у праўды, у думкі, у сітуацыі. Але прыгадаю вам, браты і сёстры, што заўсёды, калі мы слухаем Слова Божае, яно перадусім мае намер аб'явіць нам два суб'екты. Першы суб'ект – гэта сам Бог. Калі мы слушаем Слова Божае, мы слухаем, як Бог расказвае пра самога сябе. Адкуль мы ведаем, які ёсць Бог? Па чым яго можна пазнаць? Можам гэта зрабіць толькі тады, калі кормімся Божым Словам, калі слухаем тое, што ён сам пра сябе расказвае. Гэта даволі лагічна гучыць. Другі суб'ект, пра якога мы заўсёды даведваемся у Божым Слове, якое слухаем у касцёле, гэта я сам, гэта чалавек. То бок, калі мы кажам такую дзіўную фразу, што ідзём у касцёл карміцца Словам Божым, гэта значыць, што мы спажываем праўду і пра Бога, і праўду пра сваё жыццё. Бо Слова Божае, яно мае такую сілу, здольнасць і кампетэнцыю назваць па імені тое, што адбываецца ў маім жыцці таксама. І вось сёння даволі шмат думак і праўдаў і пра Бога, і пра чалавека мы сёння ў Слове Божым чуем. На некалькі з іх, на некалькі праўдаў я бы хацеў звярнуць вашу увагу. Першая праўда – гэта пра Бога. А менавіта такая, што Бог выканаў сваё абяцанне і што знішчыў справу злога духа. Бог у першым чытанні, калі мы пачулі вось заканчэнне, Бог кажа змею, пасля ўсёй той сітуацыі з першародным грахом, кажа, што будзеш ты пракляты, будзеш там на жываце поўзаць, але патомства жанчыны знішчыць табе галаву. І ў Евангеліі мы чуем пра Езуса, які прыйшоў, які з'яўляецца сынам Марыі, які прыйшоў і выганяе злых духаў з людзей, выганяе, перамагае іх. І мы ведаем добра, што на крыжы, аддаўшы сваё жыццё, праліўшы кроў за ўсіх грэшнікаў свету, ён увогуле перамог гэту справу сатаны, перамог раздзяленне паміж чалавекам і Богам, якое сатана зрабіў. Перамог гэты падман. Гэта вось першая такая праўда, што Бог свае абяцанні выконвае, што ён перамагае злога. Другая праўда, на якую бы хацеў звярнуць увагу, гэта праўда пра чалавека, пра нас, людзей, пра кожнага з нас. А яна такая вельмі сёння цікавая, што чалавек мае ў сабе такую дзіўную здольнасць называць дабро злом. Вось вельмі часта, калі мы кажам пра грахі, мы разумеем, што гэта тыя сітуацыі,
калі мы зло назвалі добром, мы гэта зрабілі. Бо калі мы вось памыліліся, калі шукаем добра і выбіраем для гэтага зло, вось это той сітуацыі, калі зло называем добром. Да, таму, не знаю, мне трэба гэтая рэч, ну таму я яе украду. Ну гэта ж добра для мяне. А потым разумею, што гэта было зло. Так сапраўды, яго проста неправільна назваў. І пакаянне, падрыхтоўка да споведзі гэта тады, калі мы зло называем па імені. Гэта было зло, гэта быў грэх. Грэх называем грахом. Але ёсць таксама і адваротная медаль. Бывае ў нашым жыцці так, што мы сапраўднае дабро можам назваць злом. Нават адзінае, поўнае дабро, непаўторнае дабро, якім ёсць сам Бог, мы можам назваць злом. Можам нават у яго дзеяннях шукаць падводных камянёў. І гэта таксама мы бачым і ў першым чытанні, і ў фрагменце Евангелія. Вось глядзіце, Бог, пачынаецца сёння літургія слова з таго, што Бог шукае Адама, які схаваўся ў раі, схаваўся ў кусты, таму што з'еў гэты плод пазнання добра і зла, пачаў добро і зло пазнаваць без Бога, сваім халодным розумам, паддаўся гэтаму падману, і першае, на каго ён пачаў глядзець, гэта на сябе самога. Я голы, да? Я нікчэмны, пачаў хавацца ад Евы і хавацца ад Бога. Не таму, што баяўся пакарання, а таму, што, ён кажа, я схаваўся, бо я голы, Богу кажа. Да? То бок, ужо тут праяўляецца недавер. Калі Бог сапраўднае добро, адзінае добро, чаго мне яго хавацца ад добра? Значыць, нешта ёсць у маім сэрцы такое, што я не давяраю, я не ўпэўнены, што ён добро. Я буду хавацца. І вось Адам хаваецца. А Бог яму кажа, а хто табе сказаў, што ты голы? І вось праблема Адама ў тым, што ён не пытаецца Бога, а што не? А што ты думаеш? А пачынае апраўдвацца, пачынае бараніць сябе, яшчэ больш прыкрывацца. Вось тут шукае апраўданне, гэта жанчына, яна дала мне гэты плод, а жанчыну ты мне даў, вось я все вінаватыя. Вось, і гэта так далей. У нашым жыцці ёсць такое, што мы добро называем злом. І тое самае ёсць у Евангеліі. Глядзіце, прыходзіць Езус, Месія, якога прадказвалі прарокі, пра якога маліліся, каб хутчэй ён прыйшоў, каб перамог зло. І Езус прыходзіць і проста выкідвае злых духаў направа-налева, перамагае іх. Яны выходзяць з крыкам, споўніліся малітвы. А што кажуць людзі? Кажуць, што ён моцай злога выганяе злога. Што гэта, не, тут не ўсё так проста, не ўсё так чыста. Тут ёсць таксама падводныя камяні, што не такі Езус добры. Хоць не было аснаванняў так судзіць. Чалавек усё роўна вось паверыць у добро, што яно магчыма, чамусьці нам вельмі цяжка, нават калі сам Бог прыходзіць. Нешта такое ёсць. Адны кажуць кніжнікі, што гэта ён князем дэманаў, родныя кажуць, што Езус розум страціў. Ёсць версіі. І вось Езус кажа, што ёсць грахі розныя ў людзей, розныя, і ўсе будуць прабачаны. Калі чалавек каецца, усе грахі, усе блізнерствы будуць прабачаны, усе, браты і сёстры, усе. Але ёсць адзін грэх, які не можа быць прабачаны, грэх супраць Духа Святога. Дух Святы – гэта любоў Божая, это сама дабрыня. Всё тое цудоўнае, што мы можам пра Бога падумаць, гэта Дух Святы. І вось калі мы яго называем злом, калі мы яму не давяраем, то тады ўжо няма прабачэння. Бо проста не таму, што Бог не хоча, а таму, што мы самі сябе на добро, на прабачэнне закрываем. Калі мы прабачэнне называем непрабачэннем, то ўжо нішто нам не дапаможа. І вось гэта грэх супраць Духа Святога. І вось ёсць у нашым жыцці такая вось слабасць, такая сіла. Я вельмі спадзяюся, браты і сёстры, што мы можам гэта заўважыць таксама і ў нашых сітуацыях, паводзінах. Калі ёсць гэты падзел унутры, Езус кажа, што не можа так быць, што вось владарства раздзеліцца само ў сабе. Всё падае. Нават сатана сам у сабе не раздзеліцца, бо ўсё ўпадзе. І можам пазнаць па пладах. Езус паказвае, глядзіце, тое, што я раблю, гэта не нясе разладу. Я выганяю злога духа з чалавека, і ён адчувае сябе свабодным, паўнацэнным. Езус праяўляе такую сілу і стабільнасць і паказвае, што значыць быць спакойным, мець дыстанцыю да розных небяспекаў. Езус гаворыць спакойна з тымі, хто да яго мае прэтэнзіі і наезды. А цяпер паглядзім на нашае жыццё. Ёсць на сітуацыі, ёсць, бываюць такія жыцці, не ведаю, са свайго опыту скажу, ёсць такія людзі, от бывае, хвалюешся, нешта перажываеш, не ведаеш, куды пайсці. І бываюць такія людзі, кажуць, Владзік, спакойна. Тое, што можам зрабіць, зробім.
Памылімся, дык памылімся. Ёсць рэчы, якія мы не можам зрабіць. Прымі гэта. І вось мей дыстанцыю да жыцця. І вот побач з такімі людзьмі адчуваеш, перадаецца супакой. Адчуваеш, што да, в прынцыпе, чого там лішняга. Адчуваеш такую, нават знаходзіш сваю еднасць. А бывае наадварот, што бывае сам спакойна, хтосьці прыходзіць такі вось і пачынае правакаваць, праяўляць агрэсію, наязджаць, змушаць да нейкіх хуткіх рашэнняў і гэтак далей. Чаму так бывае ў нашым жыцці? Чаму мы так сябе паводзім? Гэта паводзіны нашы заўсёды з'яўляюцца вынікам таго, што носім у нашым сэрцы. Мы робім тое, якім мы ёсць. І калі ў нашым сэрцы няма згоды паміж сабой, мяне з маім самім сабой, калі 1000 галасоў у маёй галаве, калі з аднаго боку мне здаецца, не знаю, вось нейкая справа, хачу ўзяць за яе адказнасць, хачу гэта зрабіць, хочацца мне паспрабаваць. З другого боку, нешта другі скажа: не лезь сюды, там, не ведаю, отодвинься ад гэтай справы, не слухай, што пра цябе падумаюць. І вось чалавек, як будзе паводзіць сябе чалавек, калі якога так унутры хістае? Ён будзе гэтае хістанне бачыць у кожным. Яго будзе нерваваць кожны чалавек, бо ён будзе такі правакацыяй і пацвярджэннем таго, што нешта не так. І вось Езус, ён, трэцяя праўда сённяшняя, это яшчэ адна праўда пра Бога, што Бог прыходзіць і дае нам сваё слова, каб мы вылечыліся ад гэтага, каб мы аздаравіліся, каб мы паядналіся самі з сабой. Каб мы паядналіся самі з сабой. Калі многа галасоў у галаве, і ёсць такое разарванне, напружанне, то выхад толькі адзін. Гэта трэба нешта выбраць, трэба прыняць рашэнне, зразумець, чаго я хачу, як чалавек, чаго я хачу. Не мой страх, не мой грэх, не моя пажадлівасць, а вось я сапраўды чаго хачу. Я магу памыліцца ў сваіх жаданнях, права на памылку маю. Але калі я прынамсі хоць вырашу, чаго я хачу, бо Бог, не трэба гэтага баяцца, Бог даў нам розум і вольную волю, каб мы прымалі ў жыцці рашэнні, каб мы вырашалі. І вельмі важна, першае, адказаць сабе на пытанне, які голас адкуль паходзіць, дзе мой голас, чаго хоча маё сэрца, што я хачу, якое рашэнне я прыму, і прыняць яго, маё рашэнне. Але наступнае пытанне ўзнікае: а як прыняць правільнае рашэнне, каб яно мяне не знішчыла? На што мне аперціся? Што будзе гарантыяй маёй стабільнасці, майго супакою? І вось тут заканчэнне Евангелія сёння нам дапамагае. Езус кажа: глядзіць на тых, хто застаўся з ім і слухае яго слова, хто ўсё ж такі гэтае дабро, якое Езус нясе, не называе злом, а дае яму шанс, хаця бы дае шанс Езусу, тыя людзі, якія дазволілі Езусу дзейнічаць. І ён кажа: хто слухае маё слова, выконвае яго, той мне брат і сястра і маці. Вось слова Езуса – гэта адзіная, нязменная, надзейная апора. Гэта тыя словы, якія заўсёды спаўняюцца, тыя абяцанні, якія заўсёды спаўняюцца. І каб прымаць правільнае рашэнне, каб з'яднацца ўнутры сябе вакол кагосьці, трэба вось у сваё сэрца прыняць гэту дозу Божага слова. Да яго зноў-такі вяртаемся. Можна правяраць свае рашэнні так: а што бы зрабіў Езус вось у маёй сітуацыі? Што бы ён зрабіў? І калі я сам сабе адказваю на гэта: а я не ведаю, што б ён зрабіў, адкуль мне ведаць? Вось тады, братка, сястра, трэба браць Евангелие, трэба чытаць, слухаць яго. Калі мы чытаем Слова Божае, мы напаўняемся ягоным духам, мы пераймаем яго думкі, яго пачуцці. І мы прымаем гэты супакой. Мы маем унутраную еднасць. І нам усё лягчэй і лягчэй у жыцці пазней бачыць зло і называць яго злом, бачыць дабро і называць яго дабром, не баяцца гэтага дабра. Вось, каб Адам у раі на пытанне Бога: хто табе сказаў, што ты голы, спытаўся ў Бога: а што, ты так не лічыш? То, канешне, Бог сказаў бы: не лічу. І, можа быць, гісторыя чалавецтва пайшла зусім інакш. Але вось не даверыўся гэтаму дабру Адам. Браты і сёстры, Бог робіць усё ў нашым жыцці. Усё, каб мы прачнуліся, усё, каб мы ўсё ж такі былі здольныя паверыць, што сапраўднае дабро, сапраўдная любоў без умоваў існуе. Яна існуе, браты і сёстры, нават насуперак таго, што вопыт нашага жыцця гаворыць наадварот, што гэта не так, сколькі ранаў, сколькі падманаў, сколькі ўсяго. Усё роўна. Гэта падман д'ябла, гэта справа сатаны, якую Езус перамог. Такі дай яму шанс.
не называемо вельмі хутка добро злом. Бо Езус прыйшоў, каб ўсё ж такі гэтая вера, гэтае сапраўднае добро, гэтая еднасць нас, як людзей, яна была, каб яна ўсё больш зрастаўся, гэты чалавек разарваны, каб мы сапраўды мелі жыццё, якое ніколі не скончыцца. Амэн. Цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Наш лёс знаходзіцца ў Божых руках. Узнясём да Яго нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён даваў сучаснаму свету прыклад еднасці і любові. Цябе просім. Молімся за людзей нашай айчыны, каб клопат аб зямных дабротах не перашкодзіў ім у пошуку духоўных каштоўнасцяў. Цябе просім. Молімся за моладзь, якая выбірае сваю жыццёвую дарогу, каб яна здолела распазнаць і выканаць Божую волю. Цябе просім. Молімся за ўсіх працуючых, каб яны сумленна выконвалі свае абавязкі. Цябе просім. Молімся за хворых і церпячых, каб яны спазналі ад людзей любоў і добразычлівасць. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, за Александра, Варвару, Леоніда, каб праз Божую міласэрнасць маглі ўвайсці ў радасць неба. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы, прымаючы Хрыста ў Еўхарыстыі, з надзеяй чакалі сустрэчы з ім у небе. Цябе просім. Божа, Ты бачыш нашу бездапаможнасць і слабасць. Дай нам сваю дапамогу і напоўні нас сваім духам, каб толькі Ты быў адзінай нашай мэтай і імкненнем. Праз Хрыста, Пана нашага. Jezus, Gospod, Ty Zbawiciel mój, Alleluja. Jezus, Gospod, Ty Zbawiciel mój, Alleluja.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Хай Пан Бог примет ахвяру из рук твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, глянь ласкаво на наше служение, прими дары, якія мы Тебе складаем, и умацуй нас у любови, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святы, святы, святы Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоего. Хосанна, хосанна, хосанна на вышинях, хосанна, хосанна, хосанна на вышинях. Благословенный, кто приходит в имя Пана. Хосанна, хосанна, хосанна на вышинях, хосанна, хосанна, хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму, у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, всемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам.
Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча Всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Отця Небеснага, як нас навучив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди Царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Baranku Boży, jaki bierzesz na sobie światu grachy, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się. Baranku Boży, jaki bierzesz na sobie światu grachy, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie światu grzechy, a dary nas upokojem, a dary nas upokojem. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Пан цвярдыня моя і маё прыстанішча, збаўца мой Бог, моя дапамога. Прочитаю в моїм серці, Пане, нехай так стане, як хочеш ти, мой Бог, бо засідаю твоя моя. Прочитаю в моїм серці, Пане, нехай так стане, як хочеш ти, мой Бог, бо зусім народ моя моя. Найсвятіший Бог до мене прийшов, откупив мене своєю милостю і сказав, що його любов во мне. Отбилась
Молимся. Милосердный Божа, нехай гаючая ласка Евхаристии вызволить нас от схильностяў да зла и вядзе на шлях цнотаў праз Христа Пана нашага. Amen. Паслухайце, калі ласка, аб'явы. Шчыра дзякуй за кожную ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара, за ўсе тыя ахвяры, якія складваеце на ремонт далейшай нашай святыні, на тыя працы, якія цяпер вядуцца. Асаблівая падзяка тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў у касцёле і вакол касцёла. Няхай за малітву і кожнае ўчыненае дабро узнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем. У аўторак, 11 чэрвеня, успамін святога Барнабы, апостола. У сераду, 12 чэрвеня, успамін бласлаўлёных Аніцэта і паплечнікаў, капуцынаў, мучанікаў Другой сусветнай вайны. У чацвер, 13 чэрвеня, свята святога Антонія Падуанскага, прэзбітара і доктара касцёла. Таксама прыгадваем і запрашаем кожны дзень о 17:30 на чэрвеньскія набажэнствы ў гонар найсвяцейшага сэрца пана Езуса. Няхай супольны спеў літаніі будзе актам падзякі і перапрашэння за нашыя грахі і грахі ўсяго свету. Цяпер некалькі такіх летніх аб'яваў. Бо ёсць у нас што вам запрапанаваць, каб добра і цікава перажыць гэты час. Першая аб'ява. У нядзелю 23 чэрвеня а 14:00 адбудзецца адпустовая урачыстасць нараджэння святога Яна Хрысціцеля у вёсцы Гарадок. Такая файная назва вёскі, на якую ёсць магчымасць супольнага выезду аўтобусам. Запісацца можна ў краме. Сардэчна запрашаем наведаць наш даяздовы касцёлік. Это 23 чэрвеня. А 29 чэрвеня захвочваем дарагіх парафіянаў прыняць удзел у супольнай аўтобуснай вандроўцы па славутых мясцінах Беларусі. Наведаем вельмі прыгожыя мясціны, такія як Аборак, Дуды, Іўе, Трабы, Жамыслаўль, не ведаю, ці Націк добра паставіў, Суботнікі, Геранёны, Тракелі і Ліпнішкі. Падрабязнасці, запіс на вандроўку і аплата ў нашай краме. Таксама аб'ява для моладзі, которая ўжо перакрочыла парог 16-годдзя і імкнецца далей да даросласці, і таксама ўжо такой моладзі дарослай ад 16 до 30, карацей кажучы, што запрашаем на рэкалекцыі з палета, якія адбудуцца з 21 па 29 ліпеня. Запісацца можна, адсканаваўшы QR-код на плакаце на дошцы аб'яваў, скантактавацца з братамі. Сапраўды вельмі цудоўны, вартасны час, які варта ў жыцці сваім прайсці, каб асэнсаваць трошкі і самога сябе і дзесьці бліжэй прыблізіць сваё сэрца, свае намеры, свае рашэнні і таксама, канешне, прыгледзецца сваёй веры, падобна як гэта зрабіў калісьці ў сваім жыцці святы Францішак. І цяпер яшчэ некалькі аб'яваў адносна пілігрымкі і маладзечна-буслаў, якая збліжаецца гэты час гэтых буслаўскіх урачыстасцяў. Першае, канешне, у пілігрымку запрашаем нястомна, варта ў жыцці паспрабаваць хаця бы раз прайсці пешу, за свае грахі адпакутаваць. Старажытная хрысціянская практыка. Запісацца можна ў закрыстыі, а яшчэ лепш прайсці электронную рэгістрацыю на сайце, можна спасылачку націснуць і ўсё там зрабіць. Другая аб'ява, паколькі да нашай пілігрымкі жадаю далучыцца паломнікі з іншых мясцовасцяў. Вчора да мяне званілі з Астраўца, з Глыбокага, 100% будуць Докшыцы, Слонім, і іншыя пэўныя мясцовасці, можа нават за мяжы будуць, то шукаем ахвотных гаспадароў сярод нашых парафіянаў, якія бы на начлег з 30 чэрвеня на 1 ліпеня прынялі гасцей. І ў закрыстыі такія ахвотныя гаспадары могуць запісацца і пазначыць, колькі чалавек маглі бы прыняць. Таму будзем вельмі ўдзячныя за такую магчымасць. Таксама яшчэ такая просьба. Калі хтосьці мае магчымасць нямнога падзяліцца з пілігрымамі пэўнымі прадуктамі харчавання, а менавіта бульбай, крупамі, гарбаткай, печывам, закаткамі, якімі-небудзь агароднінай, карацей усім, што няроўна ляжыць у кладоўцы, то гэта можна зрабіць і нават варта. Можна шукаць братоў у любы час, дня і ночы, я гатовы прыняць все, што прынясяце. Гэта было б значнай дапамогай для нас у арганізацыі нашага паломніцтва.
І яшчэ адна такая аб'ява адносна пілігрымкі. Можна, выходзячы з касцёла, на століку убачыць сімпатычны слоік з надпісам «Інтэнцыі на шляху буцлаў». Кожны парафіянін можа, там таксама ёсць картачкі і асадка, можа напісаць свае інтэнцыі, якіх бы хацеў, каб пілігрымы маліліся падчас дарогі, каб ахвяроўвалі свае цярпенні. Вось. Таксама кожны дзень будуць сябраваць імшу ва ўсіх інтэнцыях, тых складзеных у гэты слогік. Вось, таму захвочваем не саромецца. Ідзём у пілігрымку таксама ад імя ўсёй парафіі, хочам усе інтэнцыі несці да Маці Божай Буцлаўскай, таму захвочваем пісаць. І таксама на буцлаўскія ўрачыстасці, якія адбудуць 5-6 ліпеня, можна будзе з нашай парафіі паехаць аўтобусам. Выезд адбудзецца 6 ліпеня у суботу, а 8 раніцы з паркоўкі каля гіпермаркета «Светафор». Кошт паездкі 20 рублёў, запісацца можна ў нашай краме. Вось. Ну, гэта такі пачатак лета, што будзе далей яшчэ, паглядзім. Вось. Дзякуй шчыры вам за супольную малітву на перажыванне гэтай нядзелі і ўсяго тыдня. Прыміце Божае благословенне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай вас благословіць Бог усемагутны, Отец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Арханёле Михайле, бережи нас у змаганні, супраць спакусаў і пастыраў злога. Будь нам обороной, княже войска небесных, Мусою Божий, скинь пекло сатана і інших злих духов, які нас побудушують. Мой Збавитель, любовь свою дал мне, почему так моцно Он полюбил меня. Новое життя мне сёння хочу подарить, вечно буду разом с Иисусом я жить. Вечно буду разом с Иисусом я жить. Хей, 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 на-на-на-на. Хей, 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 аллилуйя. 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 Нехай будзе праслаўлёны найсвятлейшы